мы зараз гэтымі выбарамі па сутнасці ствараем гістарычны прэцэдэнт. Прапаноўваем 9 крокаў за 100 дзён. Пачатку на старце, што называецца, гэта было 280 чалавек, якія агулам падаваліся па розных спісах. На сённяшні момант мы маем, я баюся памыліцца, але мне падаецца 254 чалавекі, штосьці такое. То бок частка людзей выбіла са спісаў па ўласных жаданнях альбо па прычынах, што, ну, яны там, напрыклад, не маглі сваё грамадзянства пацвердзіць, штосьці такое. У гэтай кадэнцыі, у гэтым скліканні каардынацыйная рада абірае 80 дэлегатаў. Нагадаю, што на бягучы момант складнік каардынацыйнай рады 115 чалавек, але будзе у гэтым новым скліканні гэта будзе 80 чалавек. То бок зараз вось гэтае там больш за 250 чалавек прэтэндуюць на 80 мандатаў. Увесь працэс падачы галасоў, то бок галасавання, падліку галасоў і размеркавання квотаў, ну, мандатаў у каардынацыйную раду адбываецца цалкам аўтаматычна. Выбарчая камісія і вонкавыя назіральнікі, сродкавай масавай інфармацыі, па сутнасці, тут являюцца назіральнікамі. І адзінае, што мы маем, гэта тэхнічную магчымасць спачатку на тэставым перыядзе пратэсціраваць, як працуе гэтая платформа. А падчас самого галасавання у нас будзе тэхнічная магчымасць прагаласаваць і адклікаць свой голас для таго, каб прадэманстраваць назіральнікам, як сама сістэма працуе. У нас няма такога парога, мінімальнага. Ну, ён ёсць такі, што называем парог здаровага глузду, так? Ну, натуральна, калі, напрыклад, колькасць прагаласаваўшых будзе менш за колькасць удзельнікаў. Гэта будзе такая, скажам, спрэчная дзіўная сітуацыя. Альбо, ну, колькасць галасаваўшых будзе там уровень з колькасцю удзельнікаў. Таму, ну, скажам, прапісаных у рэгламенце, у палажэнні мінімальных парогаў у нас няма, але для сябе, канешне, мы пэўныя лічбы ставім, і мы ўсё ж такі мяркуем, што, ну, хаця бы там пачынаючы ад тысяч чалавек прагаласаваўшых і верыфікаваных людзей, то бок ужо дзейсных галасоў, ну, гэта можна лічыць, што ўсё ж такі на мінімальным узроўні электаральны працэс адбыўся. Ну, на жаль, пазбегнуць правакацый, затрыманняў і такіх перформансаў, як любіць Губазік паказваць, калі яны ловяць чалавека і прымушаюць яго на камеру, там, напрыклад, казаць, я зарэгістраваўся там у плане перамога, умоўна кажучы, і вось каюсь у гэтым. Гэтага мы не пазбегнем, на жаль. І гэта цалкам зрэжысаваны рэжымам мерапрыемствы і накіраваныя на запалоханне. Мы гэтага не пазбеглі. Са свайго боку мы зрабілі ўсё магчымае, каб гэтыя выбары былі бяспечнымі для беларусаў ўнутры Беларусі. Усе пашпартныя дадзеныя, якія людзі скануюць, і таксама свае твары, свае выявы, яны не пакідаюць гэтую аплікацыю ў чыстым выглядзе. Унутры аплікацыі яны ператвараюцца ў токен, то бок хэшыруюцца, і становяцца проста набор лічбаў і літар. І менавіта вось гэты код, лічбы і літары, чалавек дасылае нам. То бок мы не бачым, як завуць гэтага чалавека, ніякіх персанальных дадзеных мы пра яго не ведаем. Проста дзякуючы таму, што верыфікатарам з'яўляецца вельмі сур'ёзная міжнародная кампанія, у якой абслугоўваюцца топавыя банкаўскія сістэмы, таксама дзяржаўныя сістэмы. Вось дзякуючы гэтаму іміджу гэтай кампаніі і сертыфікатам яе якасці мы сцвярджаем тое, што мы давяраем таму, што гэты код з'яўляецца асобай грамадзяніна Рэспублікі Беларусь. Нагадаю, ніякіх даных вы не перадаеце. За якія кошты кожны спіс праводзіць сваю агітацыйную кампанію, у нас такіх звесткаў няма. Па-першае, таму, што мы гэтага не патрабавалі і ўвогуле не разглядалі, ну, такую магчымасць справаздачы фінансавай з боку выбарчых спісаў. Па-другое, ну, я думаю, у тых умовах, што ў нас ёсць, зараз гэта не зусім можа быць магчыма ў роўнай ступені для кожнага. Што тычыцца самой выбарчай кампаніі як працэса, то тут ёсць складнікі, якія фінансуюцца. Вось, напрыклад, арганізацыя офлайн-мерапрыемстваў і арганізацыя некалькіх кропак, адна ў Вільні, адна ў Варшаве для правядзення
офлайнага назірання, не галасавання, а назірання. Гэта мы звернуліся па дапамогу да нашых партнёраў. Прынамсі, падчас кампаніі яны прасілі не агучваць іх імёны, калі яны пажадаюць, то мы агучым. Але адно магу сказаць, што гэта вельмі невялікія бюджэты. Выбарчая камісія цалкам працуе на валанцёрскіх умовах. То бок чальцы выбарчай камісіі ніякіх грошаў не атрымліваюць за сваю працу увогуле. Ну, па-першае, таму што вось гэты спрэчны момант, а хто вы такі, а хто вас абраў, а чаму вы там кажаце ад імя беларусаў, альбо ад чаго, ад чыйго імя вы выступаеце? Вось дзякуючы гэтым выбарам гэтае асноўнае пытанне, яно будзе знята. Таму што тыя людзі, якія будуць абраныя, яны могуць сказаць: нас абралі, ну, 100 тысяч, там, 5 тысяч чалавек, там, да, сколькі за нас прагаласавала, але гэтыя людзі абралі. Гэтыя людзі ёсць сапраўднымі грамадзянамі Рэспублікі Беларусь. І яны выказаліся за нас. Ну, то бок, гэта ўжо, ну, пэўнае легітымнае прадстаўніцтва. Па-другое, кожная супольнасць і палітычная супольнасць, і палітычны суб'ект павінны эвалюцыяніраваць. І, як мне падаецца, вось гэтыя выбары, гэта такі натуральны, вельмі прыгожы і вельмі дэмакратычны працэс таго, як з грамадзянскай супольнасці, па сутнасці, ну, можа, я скажу зараз не вельмі прыгожае слова, але, як мне падаецца, больш-менш характарызуючае тое, як гэта было, самадзейнасці нейкай, да? Яно пераходзіў ўжо ў статус нейкай больш сур'ёзнай арганізацыі і палітычнага суб'екта. І гэты палітычны суб'ект пасля выбараў, калі яны адбудуцца паспяховымі і беларусы прагаласуюць, ён можа мець усе шансы быць ужо не толькі на словах прызнанымі, а, напрыклад, парламенцкай асаблеі Рады Еўропы альбо Рады Еўропы, а ён можа мець усе палітычныя і дэмакратычныя падставы на то, каб мець там прадстаўніцтва і працаваць там на партнерскіх роўных умовах з іншымі. Гэта вось толькі такія асноўныя складнікі. Ну і па-трэце, як мне падаецца, той сам факт, што актывісты, палітычныя суб'екты, НГО, да гэтага часу, працуючы ў выгнанні, працуючы пад умовах ціску, аб'ядналіся і ўвайшлі ў вельмі такі складаны, але вельмі вельмі важны электаральны працэс. Гэта сведчыць аб тым, што наша дэмакратычная грамадзянская супольнасць развіваецца, і гэта вельмі такі натхняльны момант для тых, хто можа стаміўся, можа страціў надзею, і для тых, хто знаходзіцца ўнутры Беларусі і не мае адказаў на пытанне, навошта вы ўсё гэта робіце. Мы гэта ўсё робім, па-першае, для таго, каб усе нашы ахвяры, уся наша барацьба і ўсё тое, усе тыя выпрабаванні, праз якія мы ўсе прайшлі, яны не былі дарма, каб у гэтага ўсё-такі быў вынік. І гэтыя выбары ў каардынацыйную раду будуць мець стратэгічны вынік, я так думаю. З 15 чэрвеня яны ўжо заступаюць на працу, што называецца. То бок да гэтага часу усе пытанні, што тычацца і сканчэння электаральнага цыкла, і фармавання саміх самой каардынацыйнай рады, то бок з тых чальцоў спісаў, якія ў яе патрапяць, усе гэтыя этапы павінны будуць завершыцца. Нагадаю, што 27-га скончваецца галасаванне, а потым дадаецца 10 дзён на тое, каб абскардзіць вынікі галасавання і прапрацаваць усе канфліктныя і спрэчныя моманты. А далей ўжо камісія зацвярджае вынікі, якія будуць абвешчаны непасрэдна адразу пасля сканчэння галасавання. І далей ўжо ідзе працэс, што называецца, афіцыйнага складу паламоцтваў і перадачы паламоцтваў каардынацыйнай радзе новага склікання.